Дівчинки і хлопчики, як у вас справи? Як день пройшов? Ой, добрий вечір, сябри. Салют, Яночка. Привіт, Таня. Слухай, як ти лічиш? Час поскорився? Що ти маєш на увазі, Буслик? Справа у тим, що я з того моменту, як наступив Новий год, нічого не поспіваю. Що ти не поспіваєш, Буслик? Кажу ж, нічого. Я проходжу занятків, беруся за домашні задання і сяджу над ними до самого вечора. Ні погулять, ні поспіваю, ні почитать, ні помалювать. Дивно. Ось і я вирішив, що час поскорився. Ні, Буслик, час іде, як і раніше. Наоборот, день потроху, але подовжається. Ой, тоді, може, со мною нечто не так? Ой, А что с тобой может быть не так? Температуры у тебя нема. Значит, ты не хворый. Не выдумляй. так я ж не говорив, що захворів. Може, мене зачарували? Слухай, Буслик, была ж такая казка. Казка про страшный час, памятаешь? Ой, ні. У гэтай казцы дети марнавалі час, а злыя чараўнікі у іх гэты час увогуле забралі. Ой-ой-очки, і що сталося з малими? Яны пераўтварыліся ў старых, а злыя чараўнікі сталі дзецьмі. Ой, жах які! Ой, ти хочеш сказати, мой час так само хтось краде? Ну, калі ён у цябе знікае невядома куды, гэта магчыма. Ой, Яночка, а я что, я постарел? Не магу дакладна сказаць. Можа, і пастарэў. Ой-ой-ой! Ой, і што ж мне рабіць? Як адшукаць чараўніка, які краде мой час? Не ведаю. Думаю, для гэтага патрабуецца нейкая чарадзейная рэч. Ой, а якія бываюць чарадзейныя рэчы? Я так расхваляваўся, што на ўсё забыўся. Ты не расхваляваўся, Буслик. Гэта ўсё ўзрост. Сталыя людзі час ад часу нешта забываюць. Ой, Яночка, дапамажы мне. Я б з задавальненнем, але не ведаю як. Ой-ой-ой. Прывітанне, сябры мае. Добрый вечер, Тимофей. Салют, Тимыч. Толькі вечар ніякі не добры. А што здарылася? У Буслика хтосьці крадзе час. Як у казцы, якая называецца... Ой, як яна называецца, Яночка? Казка про страченый час. Бачыш, Тимофей, у Буслика ўжо столькі часу украли, што ён, як сталыя людзі, на штосьці забываецца. Воздзік справы. Тимыч, дапамажы мне. Выратуй. Буслік, супакойся і раскажы, з чаго ты вырашыў, што хтосьці крадзе твой час. Як з чаго? Я спачатку Нового года нічога не паспяваю. Буслик пасля заняткаў сядзіць над домашнімі заданнямі да самага вечара. І ўсё. Ага, зразумела. Ну, Буслік, хачу цябе супакоіць, ніхто твой час не крадзе. А куды тады ён знікае? Ты проста яго неправільна плануеш. Незразумела. А як планаваць час? Каб усё паспяваць, трэба мець больш заняткаў. Тимыч, ты нічога не блытаеш. Я і так нічога не паспяваю. Сяджу над заданнем і ўсё. А сядзець якраз не трэба. Пасля заняткаў неабходна зрабіць перапынак, прайсціся на свежым паветры ці дома пагуляць з любімымі цацкамі. Але заданні. Заданні ты зробіш хутчэй, калі твая галава адпачне і праветрыцца. Сапраўды? Калі ўвесь час займаешся, становіцца цяжка думаць і запамінаць. І гэта яшчэ не ўсё. Паміж рознымі дамашнімі заданнямі таксама трэба рабіць перапынкі, каб пераключацца. І вялікія перапынкі. Невялікія. Можна зрабіць гімнастыку для вачэй ці выканаць некалькі фізічных практыкаванняў. Сапраўды?
На занятках же таксама бываюць перапынкі. І на адпачынак, і на перакус. Дарэчы, пра перакус. Падчас перапынку можна згрызці яблычак ці моркву. Будзе і карысна, і смачна. Але на перапынкі патрабуецца час, а ў мяне яго і так не хапае. Буслік, калі ты будзеш адпачываць, справа дакладна пойдзе хутчэй. Вось убачыш, у цябе яшчэ час на гульні застанецца. О, ты упэўнены, Цімач? Абсалютна, Буслік. Ты стамляешся падчас заняткаў, а потым, не адпачыўшы, сядаеш займацца. Вось твоя стомленая галава і не хоча хутка працаваць. Дзіўна неяк. Каб усё паспяваць, трэба, каб спраў было больш. Менавіта. Атрымліваецца, Буслік, ты сам у сябе краў час. Ой, гэта так. Я, шчыра кажучы, над заняткамі амаль засынаў. А ў сонную галаву ніякія веды не лезуць. Да таго ж пакойчык перад заняткамі трэба праветрыць, бо калі душна, галава таксама дрэнна працуе. Значыць, мой дзень будзе выглядаць так. Прыйшоў з заняткаў, пагуляў, потым зрабіў частку задання, заняўся гімнастыкай. Потым яшчэ частка заняткаў і карысны перакус. Дзякуй, Яначка, я памятаю пра перакус. Не падказвай, калі ласка. Вось бачыш, Буслік, усё ў цябе з памяццю ў парадку. І ніякі ты не сталы, а наш маленькі Буслік. Дзякуй, сябры, што вы мяне расчаравалі. А казку пра страчаны час я абавязкова прачытаю заўтра ўвечары, калі зраблю усе заданні. Ты здзівішся, Буслік, колькі вольнага часу ў цябе з'явіцца, калі ты будзеш усё правільна планаваць. Тады я яшчэ буду дапамагаць Надзейцы на кухні і на гурток запішуся. Буслік, можа, гэта ўжо занадта? Нічога не занадта. Я адчуваю, што ўсё паспею. Дзякуй за дапамогу, Цімач. Заўсёды рада дапамагчы. А зараз давайце мультфільм паглядзім. З задавальненнем. Так, сябры, пабеглі адпачываць. Я хачу, каб наступіў заўтрашні дзень, калі я ўсё паспею. Прыемна бачыць цябе ў такім выдатным настроі, Буслік. Тады бяжым чысціць зубкі, мыць тварыкі. І адпраўляемся ў ложачкі глядзець самыя цікавыя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаня